Вітаю, дарагія сябры! Я вельмі рада, што ў каментарах пад маім апошнім відэа вы напісалі, што вам было б цікава даведацца больш пра такі феномен, як вялікія моўныя мадэлі. Я лічу, што гэтая тэма вельмі варта разгляду, паколькі дазваляе нам зразумець сітуацыю, якая склалася ў апошнія гады ў галіне камп'ютарнай лінгвістыкі, ў галіне штучнага інтэлекту і шмат якіх іншых дысцыплінах, і зразумець, чаму вялікія моўныя мадэлі гэта сапраўдная рэвалюцыя ў навуцы. Сёння я планую зрабіць такія свайго роду невялічкія ўводзіны ў тэму і надалей паглыбляцца ў наступных відэа. Інфармацыю, якую я буду тут прадстаўляць, взятая мною з кнігі доктара ў галіне штучнага інтэлекту Себасцьяна Рашкі. І кніга ягоная называецца «How to build a large language model from scratch». Гэта адносна свежая навуковая праца, выдадзеная ў 2023 годзе, дзе апантаны праграміст, навукоўца і даследчык дзеліцца сваім досведам пабудовы вялікіх моўных мадэляў, падрабязна апісвае, якія неймаверныя магчымасці і складаныя, небяспечныя моманты адкрываюць для нас вялікія моўныя мадэлі, а таксама акрэслівае уласна сутнасць гэтых вялікіх моўных мадэляў. Я шчыра раю гэтую кнігу ўсім, хто хоча сур'ёзна паглубіцца ў тэму, а мы з вамі пачнем з адказу на пытанне, чаму вялікія моўныя мадэлі гэта сапраўдная рэвалюцыя ў навуцы. Справа ў тым, што вялікія моўныя мадэлі здольныя зрабіць тое, што было немагчыма для папярэдніх інструментаў праграм для апрацоўкі натуральнага маўлення of natural language processing, так, у арыгінале. Да прыкладу, для вялікай моўнай мадэлі зусім не складана напісаць гатовы імэйл, гатовы тэкст па ключавых словах. А для папярэдніх праграм гэта было немагчыма. У чым справа? А ў тым, што папярэднія праграмы, хаця у іх былі задзейнічаны такія складаныя рэчы, як машыннае навучанне і глыбокае навучанне, так, нейрасеткі, яны былі больш падрыхтаваны для адной канкрэтнай задачы, то бок, да прыкладу, для сартыроўкі там пісьмаў на спам і карысныя. Вось, праграміст сам акрэсліваў пэўныя моманты, якія павінна нейрасеткі заўважаць, да прыкладу, зашмат там словаў напісаных капсам, зашмат запазырных спасылак, зашмат клічнікаў і гэтак далей. І вось нейрасетка навучалася на дастаткова вялікай базе даных, вучачыся заўважаць гэтыя прыкметы, якія акрэсліў ёй чалавек. А вялікая моўная мадэль, яна навучаецца на неразмечанай базе даных і вучыцца самастойна зразумець сутнасць мовы. Уявіце сабе сутнасць мовы, на якой напісаныя гэтыя тэксты. І пасля яна можа рабіць проста неймаверную колькасць задач самых разнастайных. Гэта і генерацыя тэкстаў, і камунікацыя, і сартыроўка тэкстаў, і дапаўненне тэкстаў з пропускамі, так, вось, самыя разнастайныя задачы. Цікавы факт для вас, што ўсім нам вядомы ChatGPT-4 гэта якраз вялікая моўная мадэль, натрэніраваная на проста велізарнай базе даных, якая складаецца з тэкстаў, напісаных на розных мовах. І па архітэктуры гэта вялізная нейрасетка трансформер. У чым адрозненне баз даных для вялікіх моўных мадэляў ад папярэдніх баз даных? У тым, што яны проста неймаверна вялікія, складаюцца з більёнаў прыкладаў. Калі базы даных меншыя, наўрад ці ўдасца пабудаваць якасную вялікую моўную мадэль. Уласна, як адбываецца працэс навучання, мы з вамі пагаворым у наступных відэа. Калі ласка, пішыце свае пытанні ў каментарах.